Шаноўныя сябры, з Днём Незалежнасці. 27 ліпеня, Дзень незалежнасці Беларусі. Хотел бы нагадаць, что лукашенковская банда незаконно сваім нелегітымным референдумом адмяніла гэтае дзяржаўнае свята, каб абразіць беларускую нацыю і навязаць 3 ліпеня, каб зганьбіць все наши ахвяры і герояў Другой сусветнай вайны. Калі датай незалежнасці гэтая банда назвала гадавіну вступления советских войск в Менск. Гэта ганебна, што яны все пераблыталі. На вялікі жаль, шмат хто звыкся жыць в беззаконні. Дата 27 ліпеня — гэта дата дэкларацыі, прынятай 1990 годзе. В 1991 годзе абсалютна законна гэтая дата стала Днём незалежнасці Беларусі. Абсалютна гэтая дата не супярэчыць 25 сакавіка, самому вялікаму святу беларускай нацыі, Дню волі, Дню Беларускай Народнай Рэспублікі. Не супярэчыць і даце 25 жніўня, даце аднаўлення дзяржаўнасці Беларусі. Але ж легітымная дата Дня незалежнасці — 27 ліпеня. Таму, шаноўныя сябры, віншуем сёння всех беларусаў і прыяцеляў Беларусі сапраўдным святам — Днём незалежнасці Беларусі. Не жывем па лукашэнкаўскім і лжывым наратывам, не жывем так, як хоча лукашэнкаўская банда. Жывем дзеля Беларусі, дзеля незалежнай, дэмакратычнай, заможняй Беларусі, у якой сёння вялікае свята — Дзень незалежнасці 27 ліпеня. Са святам, сябры! Жыве Беларусь!